Ці сапраўды, на вашу думку, ён так вырашыў змяніць сваё стаўленне да вайны, да удзелу Беларусі ў вайне, і сапраўды ўжо гатовы, вось, як ён тады сказаў, што вайну трэба завяршаць, ну і Беларусь тут гатова таксама ўжо як бы мірна сябе паводзіць. Ці гэта такая доўгатэрміновая сапраўды, ці вот нешта часовае, што Лукашенко ўжывае? Гэта, я думаю, не часовае. Гэта, калі казаць коротка, ён не на жарт спалохаўся. Спалохаўся менавіта таму, што ён убачыў сілу Украіны, яе прагрэс вось у гэтай ракетна-дронавай вайне. Калі ўжо украінскія дроны дастаюць і да Масквы, і да Урала, то Беларусь сапраўды, як вось тут гучала яна ўся як на далоні. І ён сам гэта прызнаў, дарэчы. Ён у тым самым інтэрв'ю Аль-Арабіі сказаў адкрытым тэкстам фактычна, што мы безабаронныя. І гэта такім кантрастам вялікім прагучала на тле ранейшых усялякіх такіх барабаннай вось гэтай параднай рыторыкі. Некалі ж ён у 22-м годзе, якраз перад гэтым шырокамаштабным уварваннем, смяяўся з украінцаў, казаў, што ў іх там драўляныя аўтаматы, і болей за 3-4 дні яны супраціўляцца не змогуць. Вось вам і драўляныя аўтаматы. Карацей, у яго мурашкі па спіне прабеглі, і ён зразумеў, ён жа казаў сваім генералам днямі на сустрэчы, што мы ўсе смяротнікі. Вось, што было у духу «Красная армія всех сильнее», то усе смяротнікі, так бы мовіць, натхніў сваіх генералаў у двукосці. То бок, гэта рэальны спалох, і ён на поўным сур'ёзе ўспрыняў вось гэту чорную метку, у прыватнасці ад Роберта Броудзі, пра якога таксама згадывалі, пра тое, што 500 цэляў у Беларусі ўжо на алоўку. І, канешне, ён найперш думае пра сваё і палітычнае, і фізічнае выжыванне, і сябе, і сваёй сям'і. Адсюль вось усе гэтыя рэверансы, якія, на мой погляд, Зеленскага толькі Зеленскаму і ягонай камандзе толькі дадалі куражу. Яны ўбачылі, што ага, Лукашенко баіцца, Лукашенко прагінаецца, значыць, трэба ціснуць яшчэ мацней. І вось таму прагучаў гэты ультыматум, які на наступны дзень быў яшчэ і ўзмоцнены тым жа Зеленскім. Спадар Александр, але вось на вашу думку, вось, бо спадар Євген кажа, што, ну, я бачу таксама украінскія спікеры і афіцыйна, неафіцыйна кажуць, так, магчымы удар праз 5 дзён, калі Лукашенко нічога не зробіць з гэтымі рэтрансляторамі. Магчымая некая аперацыя ўкраіны. Якім можа быць адказ, на вашу думку, Лукашэнкі, улічваючы вось гэтую новую ягоную лінію паводзінаў, якую мы пабачылі в інтэрв'ю для Аль-Арабі? Я згодны са спадаром Яўгенам. Лукашенко ў кожным разе не палезе ў вайну, не пашле ў бой сваю армію, нават калі будуць нейкія ўдары. Мы не ведаем, якім чынам мае на мэце Зеленскі і ягоныя вайскоўцы вывесці з ладу гэтыя рэтрансляторы, калі Лукашенко сам іх не дэмантуе. Ну, ў сэнсе, ягоныя людзі не дэмантуюць. Гэта можа быць удар дронаў, можа гэта нейкая дыверсійная аперацыя, можа гэта хакеры неяк спрацуюць. Вось. Але ў кожным разе Лукашенко сёння разумее, што калі Беларусь уцягваецца ў гарачую фазу вайны, то гэта для яго катастрофа і палітычная, і, магчыма, нават у фізічным плане ягонае далейшае існаванне не будзе забяспечана. Таму ён будзе выкручвацца, я думаю, у гэтай сітуацыі. Ён пастараецца, можа, неяк пераканаць Пуціна, што трэба прыбраць гэтыя рэтрансляторы. Канешне, Пуцін, як цвердзіць той самы Зеленскі, акурат зацікаўлены ў тым, каб уцягнуць Беларусь у вайну. Але Лукашенко ж вось 5-й год усё ж такі сваім войскам не ўдзельнічае. Хоць 100 разоў, 1000 разоў, мільён разоў казалі, што вось яму Пуцін выкруціць рукі. Аднак жа не выкруціў. Лукашенко пры сваёй вось гэтай хітрасці, слізкасці, ён умее пераконваць, што будзе кепска не толькі мне, але, Володя, будзе кепска і табе. Вось, калі размалоцяць, напрыклад, мазырскі НПЗ, то не будзеш бензіну і саляркі ў твайго войска. Таму, можа, лепей давай пойдзем тут на нейкія саступкі. Я дапускаю, што ён пастараецца разруліць гэтую сітуацыю неяк не публічна, без страты твару, каб і саступіць украінцам і з Пуціным неяк знайсці агульную мову. Але не факт, што гэта ўдасца. І вось тое, што Украіна робіць, вось гэты псіхалагічны ціск, псіхалагічны наступ на Лукашенко, які доўжыцца ўжо некалькі месяцаў, гэта такая прадуманая інфармацыйна-псіхалагічная аперацыя, на мой погляд, скіраваная найперш на тое,
тое, каб менавіта уздзейнічаць на слабейшае звяно ў гэтым хаўрусе двух аўтакратаў, двух дыктатараў, і каб убіць па магчымасці клін паміж Лукашэнкам і Крамлём. Ну, гэта таксама пытанне, наколькі рэалізуемы сцэнар. Спадар Яўген, вось вы кажаце, што гэта ультыматум, гэта вось гэтыя рэтрансляторы і напружваць, так, напружваць Лукашэнку, пра што кажа спадар Александр, з гэтым ІПСО. А якая канчатковая мэта гэтага напружвання, і дзе вось тут разуменне той мяжы, дзе напружванне проста Лукашэнкі можа справакаваць сапраўды адкрыццё другога фронта, ці больш нейкія жорсткія дзеянні, напрыклад, расійскіх войскаў, так, на той жа самай тэрыторыі Беларусі, каб там адказаць, напрыклад, ці падтрымаць таго ж сама. І таксама такім чынам правакуецца Беларусь, так, на ўцягванне гэтага. То бок, дзе вось гэтая мяжа, што вот мы в клін ваб'ем? Чаму такі сцэнар, і ви бачыце яго рэалізуемым? Я думаю, що треба Лукашенку пропонувати ідеї вже опрацьовані, наприклад, з Коулом, звільнення політичних в'язнів. Там цей процес зараз зупинився. Україна може, наприклад, вимагати звільнення рейкових партизанів та тих громадян Білорусі, які затримані у справі білоруського гаюна, які допомагали Україні. Вимагати, щоб він боровся за звільнення калиновців Кліща і Тромблі, які вже 4 роки перебувають в російському полоні. Ну, це, так би мовити, є аналогія. Там Лукашенко боровся за експорт калію, калійних добрив, але що він отримав від Сполучених Штатів дозвіл на експорт, а далі, ну як, якщо він вивозить, то далі через територію Росії, а ні Польща, ні Литва, ні Україна зараз до цього не дотичні і гроші за транзит не отримують. Тому з ним треба говорити по аналогії, які на сьогоднішній момент існують. Тобто говорити, ти звільняєш людей, ми на якийсь час заплющуємо очі на існування ретрансляторів. Наприклад, це можливо. Лукашенко, ну, я ж не, як і ви, я не можу знати всього того, я думаю, що прихід Буданова дійсно змінив ситуацію, бо для мене, я це побачив, знаєте коли? Коли в грудні, наприкінці минулого року, звільняли велику групу політичних в'язнів, коли Біляцького звільнили, і звільнили Бабарика, Колєснікова, і Буданов був серед тих, хто зустрічав їх. Він тоді ще не був керівником Офісу президента, бо він ним став тільки на початку року. Але він тоді промайнув. Раніше його так зазвичай не показували. Я думаю, що в білоруській темі у Буданова, ну як у розвідника, є достатньо висока експертиза. Спадар Александр, Москва пацірае рукі, вось, ну, прынамсі тое, што мы бачым у пабліках, так, у абмеркаваннях, пацірае рукі вось перад магчымым гэтым сцэнаром эскалацыі паміж Менскам і Кіевам, каб выкарыстаць, так, магчыма, нашу тады ўжо фактычна Беларусь для поўнай акупацыі. Але ёсць і меркаванне, што і так у Беларусі, скажам так, няма суверэнітэту, так, і нават у таго ж Лукашэнкі няма такога суверэнітэту, каб нават даць адказ нейкі адэкватны Кіеву, так, на магчымыя ягоныя нейкія кінетычныя дзеянні. На вашу думку, сама гэта сітуацыя, якія рызыкі нараджае? Бо цяпер мы бачым уже рызыкі і з боку Украіны, правильно, і з боку Расіі, которая можа скарыстацца гэтай сітуацыяй. Ну, что тычыцца России, то у пабликах пишут так званые турбопатриоты, ці грубей кажучи, отмороженные такие персонажи. А ўсё ж таки, я думаю, что московские стратегии, хотя в 22-м году они так само пэўную ступень отмороженности показали, думали, что их с кветками на Украине будут в Украине сустракать, и пролічыліся вельмі жорстка, як вядома. Але, тым не меней, сёння нават чисто арифметычныя разлікі показывают, что калі, например, пачнецца, узнікне яшчэ адзін фронт, скажем так, паўночны для Украіны, паўднёвы для Беларусі, то у Пуціна проста няма войскаў. І Лукашенко ж пра гэта казаў у інтэрв'ю Аль-Арабіі. Ён нават перавялічыў у сваёй манеры, кажа, 1500 кіламетраў, насамрэч 1084 кіламетры мяжа Украіны з Расіяй, з Беларусю, прабачце. Але ўсё адно гэта вялікая лінія такая, і Лукашенко прызнаў, што калі пачнуцца баявыя дзеянні, то не тое, што наступаць, а ўтрымаць абарону не
удастся, что России спотребится перакидывать свои воинские некие силы, технику и так далее, а у Путина и так не хапае ресурсов на это. Проводить еще одну мобилизацию, ну так это за один день не проведешь. Потом гэтых мобиков треба еще неяк минимально навучить, перакинуть у потребные месцы, сконцентровать там технику, дать узброение и так далее. Это все потребує и часу, и ресурсов, яких у Путина нема. Тому я думаю, что это нереально. И навряд ці так уже потирают руки те люди, які конкретно отказывают за стратегию этой войны там у генеральном штабе, у российским. Хотя рызыки, конечно, існуюць, и я зноў жа хочу вернуться до 22 года, калі ўсе казалі, что рациональных мотываў для Путина няма для ўварвання ва Украіну, і ён толькі палохае. Ну, ёсць рызыкі і для Украины, конечно, з іншага боку, потому что калі сапраўды пачнецца гарачы канфлікт на украінска-беларускай мяжы, то гэта таксама запатрабуе вялікіх сіл. Цяпер там, наколькі я ведаю, можа спадар Яўген мяне паправіць, каля 15 тысяч толькі украінскіх вайскоўцаў. Гэта разам там з паліцыяй, з тэрытарыяльнай абаронай, гэта не надта вялікія сілы. І таксама няма рэзерваў, каб перакідаць на гэты патэнцыйны фронт. Таму усе бакі рызыкуюць, але я думаю, што украінцы цяпер на драйве, так бы мовіць, на куражы. Яны адчулі сваю сілу, яны адчулі нейкі пераломны момант у гэтай вайне. Калі раней у іх дамінавала тактыка ў дачыненні да Лукашэнкі не злаваць дзеда, то яны зразумелі, што дзед слабы, дзед трасецца, і наадварот трэба яго палохаць, каб ён, ну, канешне, ён уже не пераробіцца, не перакуецца, не перавыхаваецца, ну, але хоць меней будзе дапамагаць Пуціну, і тое добра. І я згодны са спадаром Яўгенам, што з яго можна выціскаць нейкія тактычныя саступкі, вызвалення палітзняволеных, рэйкавых партызанаў і нейкія іншыя такія рэчы. Ну так, мы побачили по тест, реакция такая была на автобус Александра Лукашенко, яе, ну, не то что праглынуў, але пакуль што, прынамсі, мы бачым, што все ідзе паводле той же ранейшай лініі, которую ён абазначыў в этом інтэрв'ю, але рабі, так, умеранай такой палітыкі, без эскалацыі. Але вось вы кажаце на драйве, што украінцы цяпер гэта можа і палохае трошку, так, гэтым драйвам, каб не было нейкіх неабдуманых і для беларусаў наступстваў, так, неабдуманых дзеянняў, як вынік наступстваў для беларусаў. Для Зеленскага, спадару Яўген, вось нерэалізацыя, магчыма, гэтага ультыматуму, так, праз 5 дзён. Гэта будзе мець нейкія палітычныя наступствы, ці повестка медийна перамле і забуде? Так, у нас, ви знаєте, ми живемо в настільки динамічному світі зараз, ну, Україна, от я згоден з паном Олександром, що насправді вона, ну, знаєте, як такий, як дебютантка на геополітичному великому балу. Тобто її, ну, в лютому 22-го ж всі ховали, правда? Всі казали, що розвалиться, Росія влупить. Не тільки ж Лукашенко. Ну, Лукашенко про це казав відверто, там, Кисельову. Але і на Заході, ну, переважна більшість аналітиків, експертів, політологів, журналістів, політиків казали, Росія вдарить і Україна розвалиться. Зараз Україна не розвалилась. А оця кришка від резервуару на московському НПЗ, вона ж, це фото, відео, воно ж обійшло всі західні медіа, абсолютно всі. І я думаю, що ці зміни дійсно, ну, тут питання навіть не стільки в куражу, а в тому, наскільки, ну, Лукашенка можна підтискати до певних поступок. Тому що є ризики в тому, що, ну, наприклад, якщо Україна розпочинає інтервенцію, то, наприклад, хто дасть гарантію, що не зміниться ставлення Заходу? Тому що одна справа, коли Україна жертва агресії, і вона має отримувати озброєння. А ви, наприклад, знаєте, мабуть, що країни Заходу, в тому числі Сполучені Штати, виступали проти того, щоб Україна використовувала свого часу на території Курської області, навіть в умовах реальної війни, не використовувала західне озброєння. З Білорусією я не випадково згадав про дипломатичні відносини. Тобто нам це може подобатись чи не подобатись, але Білорусь – член міжнародної спільноти. Вона, власне, Білоруська Радянська Соціалістична Республіка та Українська Радянська Соціалістична Республіки одночасно виступали співзасновниками Організації Об'єднаних Націй. Так, по волі Сталіна, це все правда.
Але ж, ну, все одно існують, ну, певні норми міжнародного права, за які Так. світ чіпляється. Ми зараз живемо в умовах трансформації, ми розуміємо, що коли все закінчиться чи призупиниться, то будуть нові норми. Але зараз все ще існують старі. І Лукашенко, ну, я не думаю, що в нього є така небезпека, що він не зустріне 32-гу річницю, як він став президентом Білорусі. Я думаю, що, на жаль, зустріне. Але в якому стані, наскільки він потужний памперс одягне на цей день, це вже друге питання.